У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Починайте вусни наші маті прославляті, починайте гімн хвали радосно співати. Будь нам, Маті милосердна, стала и допомогай, барани нас от спокус и шатана злога. Хвала Богу Тройці вічний, і Гайцу, і Сину, і Святому Духу стяж навіки неспинна. Як была пашана Пану, хай заўсёды будзе, на зямлі хай праз вякі Бога славяць людзі. Радуйся, Пані святая, неба валадарка, Ты светлая, як зорка, што ўзышла над ранкам. Радуйся, поўная ласкі, яснасць незямная, ратуй нас ад шатана, Маці прасвятая. Пані, Цябе сам Бог моцны, Творца чалавека, абраў за Маці слова, што жыло спрадвеку. Слова, што свет сотворила, неба над зямлёю, паіла ўсё жывое чыстаю вадою. Бог узлюбіў Цябе, Маці, і ўчыніў святою, Адама ў грэх моц страціў, Пані, прад Табою. Выбраў яе Бог і понад усім узвялічыў. І абраў яе быццам дом, у якім сам прабывае. Пані, пачуй малітвы нашыя, А просьбы нашыя няхай да Цябе дойдуць. праслаўляйма Пана. Богу хвала. А души верных памерлых праз Божую милосердность няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Будь нам, Маці милосердна, верной дапамогай, барані нас ад спакус і шатана злога. Хвала Богу ў Тройцы вечнай, і Айцу, і Сыну, і Святому Духу сцяж навеки неспынна. Як была пашана Пану, хай заўсёды будзе, на зямлі хай праз вякі Бога славяць людзі. Радуйся, мудрая Маці, дом святы для Бога, які калоны здобяць, велічна прыгожа. Пошасцям свету ты, Пані, сталася бядою, бо ва ўлоні Маці ўжо была святою. Маці зямлі ты ў неба, і у святасць брама, Якуба зорка ясна, і анёлаў Пані. Пострах шатана ратуй нас, ад яго напасцяў, ты прыстань хрысціянаў, горы і няшчасці. Сам яе сотварыў у Святым Духу, І над справамі рук сваіх яе узвялічыў. Пані, пачуй маленні нашыя, А просьбы нашыя няхай да Цябе дойдуць. праслаўляйма Пана. Богу хвала. А души верных памерлых праз Божую милосердность няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Будь нам, Маці милосердна, верной дапамогай, барані нас ад спакус і шатана злога. Хвала Богу ў Тройцы вечнай, і Айцу, і Сыну, і Святому Духу сцяж навеки неспынна. Як была пашана Пану, хай заўсёды будзе, на зямлі хай праз вякі Бога славяць людзі. Радуйся, трон Саламонаў, запавет святога, вясёлка з фарбаў райскіх, творцы незямнога.
Ты, як огонь Моисеев, Богом палым неешь, як посох Ааронов, ніби цвет квітнеєш. Райская брама замкнена, меду пласт Самсона, руно, что мацавала мужность Гедеона. Сын Твой святы и одины, Бог правдивый з неба, Тебе устерог от греху нашей Мати Евы. Только Тебе, Мати, Слово, Бог обрал спрадвеку, каб Ты была невинной и без пляма у греху. Я живу на вышинях, А трон мой у слупях облоков, Пане, почуй молитвы наши, а просьбы наши нехай до Тебе дойдут. прославляймо Пана. Богу хвала. А души верных померлых праз Божию милосердность нехай отпочивають у супокої вечным. Амен. Будь нам, Мати милосердна, верной да помогай, барани нас от спокус и шатана от злоха. Хвала Богу Тройце вечной, и Отцу и Сыну, и Святому Духу стяж на веки неспинна. Як была пашана Пану, хай завсёды буде, на землі хай праз веки Бога славять люди. Радуйся, Тройцы сяліба, Божая святыня, палац святых анёлаў, Дева ў храм нявінных. Ты сутяшэнне журботных, сад удзячных думак, Ты сила терпеливых, чысціні дарунак. О, благословленная Пани, Ты земля святая, невинности и цнотов, дар таемный маешь. Быццам святы город Божий, ці на ўсходзе брама, любов'ю, ласкай светлой зяеш безаганна. Быццам лілея паміж сцерняў, Так и моя умилованная помеж дочок Адама. Пане, почуй молитвы наши, А просьбы наши нехай до Тебе дойдут. прославляймо Пана. Богу хвала. А души верных померлых праз Божию милосердность нехай отпочивають у супокої вечным. Амен. Будь нам, Мати милосердна, верной да помогай, барани нас от спокус и шатана от злоха. Хвала Богу Тройце вечной, и Отцу и Сыну, и Святому Духу стяж на веки неспинна. Як была пашана Пану, хай завсёды буде, на землі хай праз веки Бога славять люди. Радуйся, пристань утекших, вежа справедливых, пригожая, як хором, зведены Давидом. Ты при зачатті любов'ю, ласка і полымнела, от ясности той пекла в немочи сомлела. Мужная Панна святая, як сама Юдита, что люд свой ратовала, у полон здобытый. Хлебом кормил весь Египет, славный сель Рахели, Марии, сын от смерти, збавил свет збуцвелы. Якая ж ти пригожая наша Пані, А правины греху першородного у Тебе не знайшлося. Пані, почуй молитвы наши, А просьбы наши нехай до Тебе дойдут. прославляймо Пана. Богу хвала. А души верных померлых праз Божию милосердность нехай отпочивають у супокої вечним. Амен.
Будь нам, Маті милосердна, верной допомогой, барани нас от спокус и шатана злого. Хвала Богу Тройце вечной, и Отцу и Сыну, и Святому Духу всяж на веки неспинна. Як была пашана пану, хай завсёды буде, на землі хай праз веки Бога славять люди. Радуйся, о ясность свету, верных допомога, ты кров дала и тело Сыну Пана Бога. Каб чалавек у даліне грэху не загінуў, а годным стаўся неба хвалы херувімаў. Промнями солнца святого зіхаціць Мария, зачатая без греху, чистая лилея. Цвет паміж церняў Марыя, мужна змея топча, як месяц ясны ў поўні, цемру губіць ноччу. Я учинила, каб на небе няспынна ўзыходзіла сонца, І быццам імгліца ўсю зямлю хагарнула. Пане, пачуй малітвы нашыя, А просьбы наши няхай да Цябе дойдуть. праслаўляйма Пана. Богу хвала. А души верных памерлых праз Божую милосерднасць няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Хай жа дасть нам Сын Твой любы ласку навертання, хай даруе нам грахи, не спашле карання. Будь нам, Маці милосердна, верной допомогой, барани нас от спокусы шатана злого. Хвала Богу Тройцы вечной, и Отцу и Сыну, и Святому Духу всяж на веки неспынна. Як была пашану, хай заўсёды будзе, Пане, на зямлі хай праз вякі Бога славяць людзі. Радуйся, о Маці цноты, святости дзявочай, наполненная лаской у вянку святочным. О беззаганная Маці, чысціня анёлаў, стаеш ля трона Бога, галава ў кароне. Ласку для нас породила, ветлая прачыста, ты грешников надея, тых, что тонуть пристань. Райская брама слабых, грешных оборона, вядзі нас на сустрэчу з Богом на Сіёне. Твое імя, о Марыя, як алей духмяны, А твои слуги моцно Тебе возлюбили, Пане, пачуй молитвы нашыя, а просьбы наши няхай до Тебе дойдут. праслаўляйма Пана. Богу хвала. А души верных памерлых праз Божую милосерднасць няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Будь нам, Маці милосердна, верной допомогой, барани нас от спокус и шатана злого. Хвала Богу Тройцы вечной, и Отцу и Сыну, и Святому Духу всяж на вяки неспынна. Як была пашана пану, хай заўсёды буде, на землі хай праз веки Бога славять люди. Пані, прими спев годинок, что Тебе мы взносим, с поклоном и покорой допомоги просим. Шляхом збавенным, о Маці, нас вядзі да раю, прыбудь да ложа смерти, не пакінь прысконе. О квете ружы, што грэх першародны амінула, І злого вчинку бруду не спознала.
Пры сваім зачацці, о Панні, Ты была беззаганнай. Маліся за нас да Бога Хайца, бо ягонага Ты нарадзіла сына. Праслаўляйма Пана. Богу хвала. А души верных памерлых праз Божую милосердность нехай адпачываюць у пакоі вечным. Амен. Молімся. Божа, Ты праз беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны падрыхтаваў свайму сыну годнае пребыванне ў нявінным улонні і праз заслугі будучай смерці Христа захаваў яе ад усялякай правіны. Дазволь нам праз яе заступніцтва дайсці да Цябе без грэху, праз Пана нашага Езуса Христа, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Дзякуй за супольную малітву. Зараз будзем падрыхтоўвацца да святой Еўхарыстыі. На гэты дзень нехай вас Бог благаславіць у імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен.
Маці Буцлаўская, Маці святая, перад Табою галовы схіляем, нас да сябе Ты прыгарні, ад зла і бед абарані, радзімы край абарані. Маці Буцлаўская, Маці святая, перад Табою галовы схіляем, нас да сябе Ты прыгарні, ад зла і бед абарані, радзімы край абарані. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Паважаны ў Хрысце, дарагія браты і сёстры, у гэты суботні паранак пра заступніцтва Божай Маці і святога Бенедикта, абата і заступніка Еўропы, галоўнага апекуна еўрапейскага кантыненту, молімся і давяраем Пану Богу спачылага Анатолія Палачанскага, просячы дар неба для яго і шчаслівую вечнасць у першую гадавіну смерці, а таксама за спачылую Сафію, Людмілу і Чэслава. Дзякуй родным і блізкім, што ў гэты важны дзень прысабраліся вы разам і заносіце супольную малітву. Перапросім Пана Бога, каб годна злажыць Еўхарыстыю. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму. І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне. Няхай добры Бог змілуецца над намі, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, смілуйся над намі. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вышынях Богу. А на зямлі супакой людям добрым. Хвалім Цябе, благословляем Цябе, кланяемся Табе, прославляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, валадар нябесны, Божа, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Езу Христе, Пане Божа, Варанку Божа, Сыне Отца, які дарэш на сябе світу, змілуйся над нами, які дарэш на сябе грахі свету, прыймі малітвы нашы, які святыш праваруч Отца, змілуйся над нами, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, Духом Святым, хвале Бога Отца. Амин. Молімся. Добры Божа, Ты даў нам сваіх святога абата Бенедикта, як вялікага настаўніка духоўнага жыцця, прысвечанага Богу. Просім, дапамажы, каб любоў да Цябе заўсёды была ў нашым жыцці на першым месцы, і каб мы з радасным сэрцам ішлі шляхам Тваіх наказаў, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги «Приповестей Соломона». «Мой сыне, коли ты приймаєш мои словы и заховаешь у себе мои заповеди, что до мудрости буде уважливым твое вухо, и до разважливости схилишь свое сердце,
Коли будешь закликать до розуму и до разважности, узносить свой голос, коли будешь шукать яе быццам срэбра и дошукваться яе быццам скарбу, тады зразумееш, что такое боязнь Пана и здабудешь ведание Бога. Тому что Пан дае мудрость, из ягоных вуснаў ведание и разважность. Для праведных ён захавае дапамогу, для тых, хто поступае беззаганна, будзе шчытом. Ён аберагае сцежкі справядлівасці і сцеражэ шлях сваіх святых. Тады ты зразумееш справядлівасць і правасуддзе, адкрытасць і усялякі добры шлях. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Благословлять буду Пана во все часы. Благословлять буду Пана во все часы. Благословлять буду Пана во все часы. Хвала Его заўсёды на моих вуснах. Панам будзе ганарыцца душа моя. Няхай чуюць гэта пакорныя, няхай весяляцца. Благословлять буду Пана во все часы. Узвялічвай Пана со мной, будем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Благословлять буду Пана во все часы. Гляньте на Яго і просвятліцеся, і твары ваши не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Благословлять буду Пана во все часы. Анёл Пана оберагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан, шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Благословлять буду Пана во все часы. Бойцеся Пана ягоныя святыя, бо той, хто баіцца яго, не мае нястачы ні ў чым. Дзікія звяры церпяць нястачу і голад, а тым, хто шукае Пана, не будзе няставаць ніякага добра. Благословлять буду Пана во все часы. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Шчаслівы убогія духам, бо іх ёсць валадарства небеснае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Пётр сказаў Езусу: «Вось мы пакінулі ўсё і пашлі за табою. Дык што мы атрымаем?» А Езус сказаў ім: «Сапраўды кажу вам, што ў новым стварэнні, калі Сын чалавечы сядзе на троне славы сваёй, таксама вы, якія пашлі за мною, сядзеце на 12 тронах, каб судзіць 12 плямён Ізраілевых.
І кожны, хто дзеля майго імя пакінуў дамы, ці братоў, ці сясцёр, ці айцоў, ці маці, ці дзяцей, ці землі, здабудзе ў 100 разоў больш і атрымае спадчыну і жыццё вечнае. Гэта словы Пана. Хвала Табе, Христе. Прысядзьце на хвіліначку. Напэўна, у кожнага з нас ёсць першыя настаўнікі, якіх мы памятаем, дапускаю, што нават і любім, бо вельмі шмат ім заўдзяўчаем. Ці памятаеце сваіх першых настаўнікаў? Для Еўропы, асабліва заходняй Еўропы, такім настаўнікам і галоўным місіянерам быў святы Бенедикт. Тая спадчына, якую яна зараз мае, а пра якую забывае і карэннік сваіх хрысціянскіх. Ён, святы Бенедикт і яго браты, безумоўна, здзейснілі. Аднойчы у сям'і Бруна Гісхейм Дагсбург маленькі хлопчык, якога звалі Бруна, у гарачцы адыходзіў з гэтага свету, бо яго укусіла змея, і на той час не было лекаў. Нават заможныя бацькі не маглі дапамагчы. І гэты хлапчук, так як мог, у гэтай гарачцы пачаў маліцца, прасіць Бога дапамогі. І ён убачыў, як адзін манах спускаецца да яго, нібы з лесніцы, падыходзіць да яго, ложыць крыж на ягоных грудях, чытае малітву, і ў хуткім часе гэты хлопчык паправіўся. І ў будучыні ён стаў папам Львом IX, які увайшоў у гісторыю у 11 стагоддзя. І ад таго часу папа пачаў папулярызаваць крыж святога Бенедикта, бо дзякуючы яму адбылося цудоўнае аздараўленне ад смяротнага ўкусу змяі. Мы ведаем гэты крыж, яго вельмі часта выкарыстоўваем асаблівым чынам падчас абрадаў экзарцызма. Гэта найбольш папулярны такі рэлігійны знак, у якім схавана уся гісторыя гэтага святога. Дапускаю, што многія з вас бачылі гэты крыж святога Бенедикта. Я пайшоў у лавачку нашу, не знайшоў гэтага крыжа, каб вам вось відавочна паказаць. Але маю надзею, што усе вы бачылі. І, напэўна, звярталі ўвагу, што звычайны крыж толькі з аднаго боку і з другога боку, там такі вось ёсць кружок і транскрыпцыя некаторых слоў, змешчаных буквамі. І вось пра гэтыя буквы і што яны азначаюць, хачу некалькі слоў вам вось распавесці. Нарадзіўся ён у 480 годзе, калі Еўропа перажывала вельмі непростыя часы. Калі заканчвалась веліч тагачаснага вось Рыма, адбывалася вандроўка народаў, перасяленне народаў, ну і самі можаце вось уявіць, што адбывалася. Дастаткова пабываць на буслаўскім фэсце, і калі б не службы ЖКХ, і мясцовыя парафіяне, тут бы невядома, што вось было. А гэта тысячы і тысячы вось людзей, якія не заўсёды дружалюбна настаўленыя, а некаторыя, напрыклад, як вандалы, праходзілі як тарнада і грабілі вось цэлыя гарады. І ў гэтай такой атмасферы вучыцца малады Бенедикт. Ён разумее, што свет ужо горшым не можа быць. Часам мы кажам, ну ўжо цяпер як жывуць людзі, ўжо горш не можа быць. А гэта 5 стагоддзе. І ён казаў, што трэба штосьці рабіць. Ягоны сябра Боэцый, філозаф і навуковец, вырашыў, што ёсць выхад у навуцы, у філасофіі. І вельмі шмат прычыніўся да навукі, развіцця філасофіі, але сам стаў ахвярай інтрыг прыдворных і яму адсеклі галаву. А вось Бенедикт думаў па-іншаму. Ён лічыў, што праз
малітву, асабістае пакаянне і еднасць з панам Богам і місійную дзейнасць можна перамяніць душы людскія. І вось праз перамену сваей асабовасці і тоеснасці, менталітэту можна змяніць вельмі шмат. І каб яму лепш было, ён пайшоў у вакалічныя горы, знайшоў пячору і там нейкі час вось прабываў у разважаннях, у малітвах і таксама пакаянні. Вось чаму у будучыні ён галоўнай мэтай свайго жыцця манастычнага скажаць у двух словах: «Маліся і працуй, ора эт лябора». Ён заўважаў, што еднасць з панам Богам, малітва, яго праслаўленне дапамагае душы ўзносіцца да пана Бога, і таксама фізічная праца у розных спосабах, яна таксама не дае целу нашаму паслабіцца і наадварот прычыняецца не толькі да свайго асабістага ўтрымання, але яшчэ і канцэнтруе волю і думкі на добрых рэчаў, якія дабру служаць і людзям. Так у гэтым кірунку пойдуць і вось манахі. І за некаторы час яго пачалі заўважаць. Чутка пра тое, што жывець у пячоры малады чалавек, не толькі адукаваны, але яшчэ і з'яўляецца добрым спецыялістам у духоўных справах, пачала быць вядомая сярод людзей. І адныя з першых такіх букавак, якія трапляюцца воку людскому, яны азначаюць крыж святога айца Бенедыкта. У транскрыпцыі напісана. І вось калі, будучы ў гэтай пячоры, ён маліўся, зло у розны спосаб старалася яму перашкодзіць. І як ён аднойчы піша, што у такой малітве прыляцела птушачка і пачала вось сваімі крыльцамі перад тварам вось пархаць і дакранацца да яго аблічча, як бы перашкаджаючы яму ў гэтых малітвах. Але потым ён зрабіў знак крыжа, і гэтая птушачка адляцела, і ён перамог гэту спакусу. Зло не будзе ніколі адставаць ад чалавека, жадаючы атрымаць жадаемае. І таму д'явол выкарыстаў іншыя метады, напрыклад, у ваабразні перад ім. І гэта таксама ўсё ў кнігах апісана. Пачаў бачыць постаць той дзяўчыны, з якой сябраваў. Дапускаю, што, быць можа, і кахаў, будучы на студыях у Рыме. І яна візуалізавалася, як бы стаючы вось перад ім. Бенедыкт разумеў, што гэта таксама вось ілюзія, якая сталася вось рэаліям, за якой стаіць зло, каб ён пакінуў гэты шлях, каб ён адышоў ад Бога абранага вось шляху, і каб заснаваў сям'ю і мог таксама вось жыць, веручы ў пана Бога і здзяйсняючы таксама хрысціянскія вось дабрадзейнасці, толькі ўжо не на гэтым шляху, які выбраў. І ён зрабіў над гэтай візіяй, гэтай дзяўчынай знак крыжа, і яны зніклі. І таму ён неаднойчы звяртаў увагу, калі прыходзяць спакусы, іскушэння, спачатку ў помыслах, у жаданнях сэрца, а потым самі добра ведаем па сабе, бо неаднойчы гэты шлях праходзілі. Нараджаецца гэтае прагненне і ўжо канкрэтнае жаданне, і мы ідзём і робім тое, што спачатку ў душы, ў сэрцы і ў галоўцы ў нас з'явілася. Таму рабіце знак крыжа, альбо вось так нацельны, альбо над канкрэтнай рэччу, альбо над канкрэтным чалавекам, які вось нас спакушае. Ну і, канешне, слава пра яго расла. Іншыя вось манахі, якія хацелі падобна мудрасць атрымаць, як Бенедыкт, запрасілі яго да сябе, каб ён быў іх духоўным настаўнікам. Вось чаму я яшчэ раз узгадываў пра першых настаўнікаў нашага асабістага жыцця. І Бенедыкт сказаў: «Вам не будзе проста са мною. Я сам так жыву, правільна,
на Богам абраным шляху, і я буду ад вас патрабаваць такога жыцця, паблажлівасці не будзе. Яны, канешне, згадзіліся на гэта, але прызвычаіўшыся да якісьці паблажак, а тут прыйшоў чалавек і сказаў: не, так не будзе, будзе так, так і так. І, канешне, каму гэта падабаецца, калі табе за ўвагу робяць і калі змушаюць рабіць так, як гэта належыць. Канешне, будуць бунтаваць, будуць нагаварваць, будуць асуджаць. А як прынята было ў тыя часы, манахі зрабілі наступнае. Яны налілі ў кубак труцізны і падалі святому Бенедикту. Перад тым, як з'есці сняданка, абед ці вячэру, існуе манаская традыцыя. Маю надзею, што і сярод нас яна ёсць, зрабіць малітву, знак крыжа, альбо падзякаваць Пану Богу і благаславіць тое, што нам паставілі на стол. І калі святы Бенедикт вось так благаславіў гэты кубак з атрутай, ён разваліўся. І, канешне, манахі паўцікалі ад страху і боязі, што можа быць з-за гэтага. А святы Бенедикт заўсёды радзіў перад кожнай трапезай, перад кожным спажываннем ядой зрабіце знак вось крыжа. Нас неаднойчы запрашаюць у розныя госці. Нам прыносяць розныя рэчы. І неаднойчы здараецца так, што, жадаючы нам нашкодзіць, гэты дар, які мы прыносім, можа быць напоўнены злосцю, негатывам, альбо жаданнем, напрыклад, ксёндз гэта з'еў, і яму дрэнна з-за гэтага было. Так бывае, мае дарагія, неаднойчы. Таму што трэба рабіць? Заўсёды паблагаславіць. Можа, вас запросяць на розныя такія мерапрыемствы, то хаця ў думках сваіх зрабіце: Божа, благаславі гэтую яду. І хай яна будзе вось на дабро. І заўважыце, як гэта будзе дзейнічаць. Канешне, жыццё далей вось ішло, і неаднойчы такая труцізна будзе з'яўляцца ў жыцці святога Бенедикта, і аб гэтым сведчыць наступная вось гісторыя. Вы убачыце на знаку крыжа святога Бенедикта такую чашу са змяёй, такую, якую выкарыстоўваюць у медыцыне нашай. Гэта была наступная вось гісторыя, якая звязаная і з гэтым моментам, і таксама з атрутым хлебам. І па малітве святога Бенедикта прыляцеў воран і забраў гэты атруты хлеб і занёс далей ад манастыра і таксама святога Бенедикта. Але бачу, што вам ужо нудзіцца, мае дарагія, ўжо галовай так круціце туды-сюды, дык я, можа, тады не буду ўжо так мучыць сябе і вас гэтым слуханнем. Калі хто захацеў бы больш даведацца, калі ласка, прыйдзіце да Захрысты, дам вот належную інфармацыю. Таму, мае дарагія, заахвочваю вас, каб у розных цяжкіх выпрабаваннях і цяжкасцях, якія вы будзеце сустракаць, каб вы не адчайваліся. Вось, і заўсёды прасілі заступніцтва неба, каб яно вам дапамагло ў розных справах. А калі сапраўды будуць гэтыя інтэнсіўныя спакусы дакучаць вас, так як святы Бенедикт, зрабіце знак крыжа на сябе, на гэтых канкрэтных прадметах, над канкрэтнай сітуацыяй, над канкрэтнымі вось людзьмі. І гэта будзе дзейнічаць. Давяраю вас заступніцтву святога Бенедикта. А цяпер праз яго міласці і ласкі, выпрашаючы дар неба, звернемся да яго з просьбамі аб заступніцтве і падтрымцы. Молімся за святы касцёл, каб ён яднаў людзей усяго свету ў адну Божую сям'ю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Бога за народы Еўропы, каб яны ніколі не выкарыстоўвалі насілле, але праз шчыры дыялог шукалі выйсце з канфліктаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў, каб былі яны адкрытыя на дзеянне Святога Духа і паслухмяныя яго натхненню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пакліканых да Божай службы, каб праз сваю еднасць Христом і малітву яны былі весунамі нябеснага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы будавалі на зямлі Христовае валадарство любові і справядлівасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Мы, дарагія, гэты вось хлапчук, які кожны дзянёк прыходзіць служыць нам, святкуе дзень свайго нараджэння. Памолімся, каб на ўзор святога Бенедикта сэрца тваё было адкрытае на Пана Бога, і каб быў радасцю для сваіх бацькоў і таксама гонарам для нашай вось парафіі. Молімся, каб цябе таксама Бог паклікаў на служэнне Пану Богу і людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі гэтай Еўхарыстыі, давяраючы спачылага палачанскага Анатолія ў гадавіну з дня яго смерці, а таксама Сафію, Людмілу і Чеслава. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай малітву твайго люду і праз заступніцтва святога Бенедикта ўчыні, каб твой касцёл цешыўся бяспекай, а ўсе народы жылі ў спакоі праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Где ж ты, Иисус, радость сердца, наимилейший Избавитель? Где жаданная подоля для души Утешитель? Дай мне духа покаяния, от греху выратование. Где ж ты, мой найлепший Иисус, у Тебе порадунок? Где ж ты, мой найлепший Иисус, у Тебе порадунок? Прагну я Тебе душою, о жаданый Иисусе. Мне легче покуты сносить, як со мной Ты, Христусе. Без Тебе жить не жадаю, Тебе кличу, призываю, сподяюся на Тебе я, бо моя Ты надея. Сподяюся на Тебе я, бо моя Ты надея. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Свайго, а так само на користь нам і всяму костюлу святому. Усемагутны Божа, глянь ласкава на дары, якія мы Табе прыносім у гонар святога Бенедикта. Учыні, каб мы па яго прыкладу заўсёды Цябе шукалі і ў Тваёй службе атрымалі дар еднасці і спакою праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами, И с Духом Твоим угору сэрцы, узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з радасцю аддаём пашану святому Бенедикту, якога Ты даў як адданага пастара для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва туляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа.
Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з нашым папам Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Называемся дзецьмі Божымі, і імі з'яўляемся, таму асмеліваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкава згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Цілої крові Пана нашого Ісуса Баранку Христа, Божий, який береш на себе грахи свету, замилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, замилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас супокоем. Вось баранак Божий,
Вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленное, покликанное на вечеру Ягону. Я не варта, каб ты вайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Вось слуга верны і разумны, якога гаспадар паставіў над слугамі сваімі, даваць ім спажытак у адпаведны час. Пан апора наша, свету валадар, сёння верным слугам ён прыносіць дар. Утаёны ў хлебе аддае сябе, грэшнікам збаўленне міласці дае. Хлеб і віно з Богам лучаць нас, хлеб і віно з Богом лучаць нас. У святой комунии скрыты Бог живы, лечить души даром тела и крови. З гостей сыходить Божае святло, у правдивым хлебе вечное жыццё. Хлеб и вино з Богом лучать нас, хлеб и вино з Богом лучать нас. Пан аслона наша, Пан даруе грех, прымем яго сэрцам, бачым свет утех. Хоць шляхі цярністы у спакусаў час, Езусава цела адраджае нас. Хлеб і віно з Богом лучаць нас, хлеб і віно з Богом лучаць нас. Молімся. Міласерны Боже, у сакраманце, які мы атрымалі, Ты даў нам задатак жыцця вечнага. Пакорна просім Цябе, учыні, каб мы, паслухмяныя наказам святога Бенедыкта, верна служылі Табе ў малітве і горача любілі сваіх братоў. Праз Христа Пана нашага. Амен. Дякую, мои дорогие, за супольную молитву. И дякую за то, что вы собрались разом, как помолиться за своего спочилого родственника Анатолия Палачанского. Паняла, дякую, что забрали у свою ось родню. Это пригожее сведчение, что у важные моменты можно подтримать один одного. Но и памятайте, что разлука яна вельмі часовая. Живите так, как з ім потым у шчаслівасці вечнай сустрэцца. А на гэта няхай Божая ласка вам дапамагае. І яшчэ ў інтэнцыі нашага сягонняшняга імянініка Сяржожу
які святкуе дзень нараджэння, памолімся да заступніцтва Божай Маці, каб яна апекавалася ім і вела вызначанай дарогай, дзе ён бы найбольш паслужыў бы Богу і людзям. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленнем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Ахвяра сповненная, идите у супокоя Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Михаил Арханюля, Бережи нас у змаганні супроть спокусу, остак злого духа. Будь нам обороною, князю войска небесного, моцею Божию скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують на світі. Амен. Пане мой, обличье Твое заяснее, хай надо мной и душу наполнит светло. Пане мой, обличье Твое заяснее, хай надо мной и душу наполнит светло. Пане мой, обличье Твое заяснее, хай надо мной и душу наполнить светло. И почала от Духа Святого, витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами,